Біблія для маленькіх. Стары запавет. Валадар Давід. Саул пераследаваў Давіда, але так і не злавіў яго. Господ захоўваў свайго вернага слугу. Аднойчы Давід пачуў кепскія навіны. Валадар Саул і ягоны сын Йонатан загінулі на вайне. Людзі памяталі, што сказаў Господ, і абвясцілі Давіда сваім валадаром. Давід валадарыў у Ізраілі 40 гадоў. Ён напісаў шмат спеваў пра Господа, якія называюцца псальмамі. Давід марыў збудаваць святыню для Господа. Ён быў чалавекам паводле сэрца Бога. Калі валадар Давід стаў старым, ён сказаў свайму сыну Салямону: «Ты будзеш наступным валадаром Ізраіля. Будь цвёрдым і мужным. Слухайся Господа ўсім сэрцам, тады ён цябе дабраславіць.